Вітаю цябе. Ты пачынаеш вывучаць новы раздзел «Быць на зямлі чалавекам». Што значыць, на тваю думку, быць чалавекам? Быць чалавекам – гэта з любоўю і павагай ставіцца да ўсяго жывога. Разгарні падручнік на старонцы 3. Прачытай эпіграф з Метрака Марозава да гэтага раздзела і адкажы на пытанне. У чым заключаецца, на думку пісьменніка, прызначэнне чалавека на зямлі? Пастаў на паўзу. На думку пісьменніка, прызначэнне чалавека тварыць на зямлі дабро. В народзе кажуць, хто рана ўстае, таму Бог дае. А што можна зрабіць, калі рана прачнуцца? На гэту тэму разважае Ніл Гілевіч у вершы «Калі рана ўстанеш». Пазнаёмся са значэннем некаторых слоў з твора. Сачы за чытаннем. Суцешыць, супакоіць. Нясцерпная радасць, бязмежная радасць. Зыбкі, які знаходзіцца ў стане лёгкага руху, хістання. Зыркі, яркі, асляпляльны. Паслухай верш Ніла Гілевіча «Калі рана ўстанеш» і падумай, да каго звяртаецца Ніл Гілевіч. Ніл Гілевіч, «Калі рана ўстанеш». Калі рана ўстанеш, разам з сонцам зыркім, што ўсплыве над зыбкім вогнішчам зары, колькі ты пабачыш з'яў жыцця дзівосных, колькі цудаў розных згледзіш на двары. Калі рана ўстанеш, разам з ветрам буйным, што абудзіць струны неба, дрэў, травы, колькі ты пачуеш гукаў зыкаў дзіўных, звонаў пераліўных, спеваў харавых. Калі рана ўстанеш, разам з першай птушкай, што шукае тут жа для дзяцей яды, колькі ты паспееш памагчы слабейшым, падтрымаць, суцешыць, выручыць з бяды. Калі рана ўстанеш, разам з мамай, татам, ды за справу працу возьмешся хутчэй. Колькі ты пазнаеш радасці нястерпнай, аж да песні з сэрца, аж да слёз з вачэй. Калі рана ўстанеш, разам з сонцам яркім, разам з ветрам шпаркім, разам з белым днём. Сам тады, мой дружа, разумець ты будзеш, для чаго мы, людзі, на зямлі жывём. Звернемся да пытання. Да каго, на тваю думку, звяртаецца аўтар у сваім вершы? Аўтар звяртаецца да кожнага з нас. Які настрой выклікаў у цябе гэты верш? Падумай, аб чым разважае Ніл Гілевіч у вершы? У сваім вершы пісьменнік разважае аб тым, што можа зрабіць чалавек, калі рана ўстане. Прачытай верш самастойна і знайдзі словы, якія паўтараюцца. Пастаў на паўзу. У тэксце паўтараюцца словы «калі рана ўстанеш». Для чаго аўтар выкарыстоўвае паўтор адных і тых жа слоў у тэксце? Аўтар паўтарае радок «калі рана ўстанеш» для таго, каб засяродзіць нашу ўвагу на галоўным, для ўзмацнення выразнасці тэксту. Знайдзі ў тэксце адказ на пытанне,
Што можа зрабіць чалавек, калі рана ўстане? Пастаў на паўзу. Паэт адзначае, што калі рана ўстанеш, то пабачыш прыгажосць свету. Пачуеш дзіўныя гукі прыроды. Дапаможаш слабейшым. Пазнаеш радасць працы. Зразумееш, для чаго жывеш на зямлі. Што з пералічанага будзе радаваць чалавека? Чалавек будзе адчуваць асалоду ад усяго пералічанага. Якім павінен быць чалавек на думку паэта? Выберы адпаведныя прыметнікі. Пастаў на паўзу. Чалавек павінен быць актыўным, працавітым, дзейным, чулым. Адкажы на пятае пытанне, змешчанае на старонцы 7 падручніка. Пастаў на паўзу. Аўтар заклікае чытача быць актыўным і дзейным чалавекам у паўсядзённым жыцці. Падрыхтуйся да выразнага чытання верша. Пастаў на паўзу. Ты пазнаёміўся з творам Ніла Гілевіча «Калі рана ўстанеш», у якім гучыць заклік быць актыўным і дзейным чалавекам у паўсядзённым жыцці. Падумай, якія добрыя справы, ты можаш здзейсніць. Памятай, што кожны чалавек свайго шчасця каваль. Всяго добрага!